Гэтая бібліятэка носіць імя Ніны Мацяш. Яна сядзела ў гэтым крэсле, друкавала на гэтай машынцы, а ўсё пачынала з пытання. Спытаюцца, адкуль ты, скуль ты родам? І адкажу, з палескай той раўніны, якая з далекавековых часоў пароднена і з доляй, і з нядоляй. О, нездарма яна мая старонка, і белым возерам глядзіць, як вечнасць, і чорным возерам глядзіць, як памяць, Бярозаўшчына. Ніна Мацяш нарадзілася ў вёсцы Нівы на Бярозаўшчыне ў 1943 годзе. Яна ведала, што такое боль. На 3-м курсе інстытута цяжка захварэла і на ўсё жыццё засталася прыкаванай да інваліднага вазка. Але яна не здалася. Яна пісала, перакладала, жыла. Яна пісала пра каханне і пра развітанне. Вось гэты канверт. У ім слова да таго, каго ўжо няма побач. Да сустрэчы ў канцы ліста, а на сэрцы восень назаўжды. Яна жыла паміж усмешкай і слязой, як і ўсе мы, але яна пакінула словы. Яны чакаюць цябе.